Вітанки, мої шановні глядачі. Рада вас бачити на новым стрімі. Сьогодні четвер. Ми з вами працягваем пакутаваць у гэтых мясцовасцях, якія завуцца Лондарком, альбо, калі коротка, выспа Великага Медведя. Так, мы сёння планавалі зрабіць яшчэ одну задачку, якая тычыцца адзення нашага футравага. У нас па сутнасці ўсё ёсць дзеля гэтага, як бачыце, мы ў футра. Адзінае, што патрэбна нам шапка з труса замест каптура, таму што гэта дасягненне было зроблена даволі давно. У нас ёсць боты, нам трэба пашыць нагавіцы, у нас ёсць шуба медвежая. Засталося толькі шапка з труса, нагавіцы з гэтага, божух нам, з ваўка. Мы тут пакладзем яго другім слоем. Так. Я яшчэ ўбачыў, што там было coat, wolfskin coat. Во. Бачыце? Воўчае футра. 4 варштат. То бок, па сутнасці, мне трэба зрабіць па умовах таго дасягнення футра і абавязкова і шапку трусіную. Вось. 3 скуры труса, 4 футра. 4 футра у нас ёсць, так што ўсё будзе добра. Ой, толькі што 25 гадзін, гэта ўсё трэба будзе чакаць. Шкада, вось скура труса у нас, дарэчы, адна, правда? З вамі засталася, так. Нам трэба ўпаляваць 3 трусаў. Хадзіць, карацей. Але гэта будзем ужо рабіць. Дарэчы, клаўстрафобія ва ўсю разгулялася. Так, не памятаю, дзе мы тут можам паспаць, дарэчы. Не памятаю, ўжо амаль раніца. Так, ВРВ, вітанашкі, шановны. Так, трэба паспаць, мабыць, гадзінкі 3, можа 4. Потым пойдзем спаць. Галоўнае, каб у нас паляваць, пойдзем на паляванне. Возьмем з сабой наш спальнік цёплы. Так, вады амаль няма. Так, ну вось і стаў на год старэйшы. О, ну магчыма. Ты пра што? Ты пра што? Год старэйшы. Так, колькі ў нас ваўчыных скур? Ваўчыных скур дастаткова. Дастаткова. Так, хадзем, глядзем. У нас тут палкі гэтыя. Так. Это зразумела, тут усё больш-менш, тут выдатна. Ежа, літрак вады толькі, але мы гэта выправім. Зараз пойдзем туды да мястэчка, якое... Бляха, 76%. Толькі ўзялі новы нож. Ужо 76%. Так, ну ўсё, хадзем. Там няма чаго сядзець, бо інакш клаўстрафобія нас задушыць. Так, дзень народзінаў. Ну, слухай, ну віншую. Віншую, ВРВ. Як там звычайна кажуць табе? Шчасця, здароўя. Усяго самага найлепшага. Прыбытку табе, каб грошкі вадзіліся. Каб бабы чапляліся. Толькі добра. Не, не так. Што не так? Яшчэ ведаеце, якое дасягненне выяўляецца ёсць у гульні? Адведаць кожную хаціну на 2 мапах. Вось на гэтай мапе узбярэжная шаша і загадкавае возера. Цікава, мне падаецца, мы загадкавае возера аблазілі абсалютна ўсё. Выявілася, што не. Ну і што ты бадзяешся там, бадзяга? Дзе нашы інструменты? Выкарыстаць. Мабыць, прыйдзецца як-небудзь замест гэтых ножыкаў, якія ў нас там ёсць,
все ж таки на вытворчасць. Треба будзе схадзіць за еды, скарыстацца каменьчыкамі, каб згастрыць іх. Дякую, дякую. Так, шчасцечка, здаровішка, о як, так, сапраўды. Так значна прыгажэй. Шо ты, бадзяга, рвеш тут, а? Давай подставляйся, я табе ў лабешнік праб'ю. Нам жа яшчэ трэба будзе, слухайце, зрабіць і стрэлы ж, але ж з улікам таго, што клаўстрафобія. Такое сабе. Гаўно. Шэрае. Так, мядзведзя яшчэ не будзе. Таму хадзім сюды. Зараз возьмем яшчэ бутэльку вады, пойдзем на паляванне па трусы. Так, абышоў, ішоў чемодан з грошамі, зайшоў. О! Паэзія. Так, сюды. Глядзі, што маем. Трэба пазбіраць. У нас там що вось гэтае ён. Ад клаўстрафобіі трэба дакладна пазбаўляцца, праз тое, што хацін тут. Я не памятаю, пячора тут увогуле ёці, няма. Карацей, які план? Мне трэба зараз 3 трусіныя скуры. Вось мы іх аднесем на нашу базу, а з гэтай базы пойдзем у госцікі да мядзведзя. Вось так. Так, CPO, 10 стрымоў запар, малайчына, дзякуй табе велічэзна за адданасць. Гэта вельмі прыемна, так. А вот што хопіць, адзін. Шкада, што крыху, так, не змрочненька, як гэта. Ой, засмужана ўсё. Але як-небудзь дамо рады. Крыху памерзнем, я ўпэўненым. Але і гарбату нам трэба піць, бо ў нас там вітамін С была праблема. ВРВ, што думаеш наконт стрыму на наступным тыдні ў Radio or Not? А то я бачу, ўжо гледачы нават засумавалі. Учора выходзіла відэа ад «Усе на месцы» на палову гадзіны. Ён там шмат чаго нарэзаў. Ды я яшчэ так узгадаў, як гэта было весела. Рацей, мне падаецца, варта паспрабаваць зноўку. Так, там я бачу хтосьці. Хтосьці паўзе. Гэта ж трус, праўда? Трус. Вось -1 у нас зараз будзе. Яшчэ 2 застануцца. Я, дарэчы, яшчэ, вось як толькі пачаў гульню гэтую, пакуль там налажваў стрым, усё такое. Лёха, вітаненька, сонейка ў вока. Гэта пакуль налажваў стрым, і ўсё гэтка я ўзяў наступную замову ад гандляра на рэцэпт. Бульбяны рэцэпт нейкі там. Ці суп, ці як ён там зветься, уже не памятаю, пахлёбка. Забіраем. Першы ё, давай яшчэ 2. А яшчэ 2, я мяркую, будуць вось на гэтым востраве. Ну, паглядзім зараз. Містер 8-Bit Potato, вітанкі. Вітанкі і табе. Дзе там Сонейка, дзяліцеся? Фэй, гэта у нас Лёха, Сонейка. О, бачыце, штосьці вынесла. Нам мора нешта прынесла. Кіжуч. Нармалёва, слухайце. Так, а што ў куфары? Ось так, пакуль што зробім. Я ж не правалюся тут, правда? Правалюся.
А куфар я не поспею адчыніць. Не, значыцца, мы яго лутаць не будзем. Кіжуч, колькі ты ў нас важыш? 3,72. А гэты 5 кілаграмаў. 8 кілаграмаў рыбы. Шляхетна. Шляхетна. Так, дзе б тут нам, слухайце, ось каб нам распаліцца, было б выдатна. Дзіна, што з гэткім сонцам, я ўпэўнены, у нас не возьмецца, правда ж, вось гэтым? Так, глядзім. Зараз возьму ўсё ж такі паходню. Пакуль мы будзем тут патрашыць гэтага труса збіраць. Мы сагрэемся адпаведна. Так. І пасмажым рыбку. Вось. І забяром сабе патрэбную скуру ад труса толькі. Так, размяшчай гэта. Давай, дзе наш кіжуч? Ось сюди, 34. Ще додаємо. Дзе наш трус? Хобана. 42 хвилини, ти що, серйозно? А як гэта ён на жоўкаю долю ж будзе знімаць? Та ёпта мать, это што такое? Нейкі неадэкват. Дрымер, вітаначкі, дзякуй за мою павагу. Дзякуй, шановная. Так, усё, трос мне не патрэбны. Труса мы скінем. Хвілінка засталася. Мы гэта возьмем. Я думаю, сабе ведаеце, што... Давайте ўсё ж такі напарым гарбаты. Ось так ось хлоп. Мяса гэтага кіжуча мы з сабой возьмем адное. Так, і апошні сюды. Хадзем, хай гэта ляжыць тут. Трус. Вось тут. Все ж таки мяса на ім ёсць нейкае, можа спатрэбіцца калісьці. Так, нешта на дворе будзе мяняцца. Не надта добра гэта. Пампуецца сонейка. Добры адказ, слухай. Так, ну шо, трусу, вы дзе? Давайте, выходзьце на мяне. Мне яшчэ 2 скуркі патрэбныя. Гэта да чаго? Калі памятаеце, у аўторак мы з вами скончылі на тым, што амаль зрабілі ўсё неабходнае для атрымання дасягнення, звязанае з футрам, то бок спаць легчы у спальнік з медвежай скуры, увесь у футры. Вось там дэталька вылезла, я перагледзеўшы умовы гэтага дасягнення, і напісана было, што трэба яшчэ шапка. О, бярозка. Шыкоўна. Скура. Раптам, хто не ведае, вось дзіўна, але скура, вось гэтая маленечка, гэта не аднаўляльны рэсурс на гэтай мапе. У гэтай гульні. Яна неверагодна карысная. Так, вецер падымаецца. Не, ну раптам што... Раптам што я не ведаю. Мабыць, праз клаўстрафобію мы раптам пойдзем вось туды спаць. Тую нашу мясцовасць, як яна называецца, божахна. Ой, хаціна гэтая рыбацкая. Так, дрымер на днях быў у Нямецчыне. Як жа мяне было пад назву Беларусі на нямецкай, а я ў дыскусію з тады справілі, на то яму сказаў, што це люта накручана казаць пра белая раша. Ну так. На жаль, савецкая Беларусь, менавіта такая была афіцыйная назва, белая раша. Гэта проста гістарычны факт.
І тут нічога не паробіш ужо з гэтым. І шмат краін, якія проста ўжо звыклыя да гэтага. О, бляха, колькі трусаў тут, слухайце. Тое, што мне трэба. 4 штукі. 1. І куди мой каменчик поскакав? Як далеко. Бля, ну ты поглядzi на гэта. Мінус каменчик, так. 2 за 108. Так, ну глядячи на надвор'я, мне придется все ж таки пойти у хатинку рыбальскую. Так, ще одного мне колесишка труса. Так, спиняйся. Чуєш ти? Малеча. Так. Серйозно? Тяжко тобі, дівчина? Ну что, заради Лёхи, давайте ще одного упалюємо. Хто? А, ти прийшов. Тобі пах сподобався. Трусятины. Давай, где ты там, показывайся. Цікаво. Шоу і не дай шоу. Все. Ты был опошний. Так, Леха плаче, ну вибачаюся. Так, Древний район загрався на труси. Я тільки що чув звук, як вовк забиває труса. А я не почув, що ми встиділи, Ну то, що він побіг туди наверх, це я так само заважу. Тому я і приустав, подумав, що мабуть мені подалося, але покольки він зник, то означає все ж таки побіг туди наверх. Так, покольки... У нас тут така срака з надвор'ям, ніби. Треба безпечне місце собі для нашлегу знайти. Було б добре, як печора була. Угу. Але я, на жаль, не пам'ятаю вже. По літвійську Бальта-Русія, Біла Росія, паўсюль гэтае вар'яцтва. Так, наш спадчына савецкіх часоў. Ну что, шчакі жуча закинем себе у заплечник? Было что есть нам.
Здаецца, раней за савецкія? Можа быць, не ведаю. Мне падаецца, яно закрапілася ў гэты час вельмі папулярна, таму што Беларусь увайшла ў ААН. І гэта стала проста міжнароднай нормай. Разумееш? Таму я лічу, што гэта ўсё ж такі савецкія часы зрабілі большы ўнёсак за іншыя. Оля, там же ж у мяне таксама ваўкі, я забыўся. 3 ваўкі аднавіліся. Зараз накінуцца на мяне. Я не разумею гэта, так, перадацца кожнае слово Беларусь, Беларусь, там немає слова Россия. Ну, нават тут немає слова Россия, гэта правда. А менавіта літарацыя Белараша, якая была, мне падаецца, яна з'явілася ў савецкія часы. Бо я памятаю, хтосьці рабіў відэа з такіх добрых навукоўцаў нашых, лінгвістаў, наконт паходжання, ведаеце, гэтага скарачэння міжнароднага, як правільна рабіць, то бок United Kingdom UK, там Great Britain на нумарах ГБ, вось гэта і гэтак далей, гэтак далей. Вось калі у 90-е пачалася гэтая рэч, слухайце, дык ветер пасціх. Там можа пайсці да базы сваёй. Зараз занесем бліжэй трусаў гэтых патлушчым і пойдзем туды, да мядзведзя у госці. Калі, вядома, ён не супраць. Вось, і ў тыя часы, крацей, гэта пачатак 90-х быў. BY у нас з'явілася вось гэтая. А чаму яна з'явілася? Праз тое, што гэта ўсё, што нам засталося. Бо Бел узяла Бельгія, вось, а BY было звязанае менавіта з савецкай транслітерацыяй Б'ялая Русь, там было напісанае праз Y. Беларусь, неяк так. Ці Белараша ўвогуле была напісана, вже не памятаю дакладна. Як там гэта ўсё абгрунтоўвалася. Ну што, ёлупы, бляха, пухнатыя, давайте. Зараз вам паміж вачэй аднаму, другому, трэцяму, гау-гау. Давай. Вока, плясь. Давай, ты так само. Ты ля які, стрейфер, ёбаный каэсер. Я ледзь ноги волочу, бляха. Я просто чаму хачу ісці да... О, слухайце, а у нас там, бачыце, яшчэ баіцца. Нам трэба туды таксама залезці. Я хацеў бы там прайсці, бо мне падаецца, там было апроч нейкай хаціны. А хаціна ці засідка, нешта там такое было таксама. Мабыць, там ёсць пячора. Мы спакойна сабе ў пячорах перазімуем, так бы мовіць, клаўстрафобіі пазбавімся. Мы ж тут былі? Да, мы тут былі. Ну давай, хутчэй, божухну. Марудзіл уже. Давай, хоп-хоп-хоп, хутчэй. Снег пайшоў. Снег пайшоў, што не ёсць добра. Слухай, радуе дзед Максим. Што ведаеш, трэба рабіць гэтыя падкасты нейкія там. Размовы самім з сабою. Яшчэ там памятаю крывічаначка. Ага, наша зорачка рабіла літаратурныя такія рэчы. Не падабаецца мне гэта на дворе, слухайце. Пайшлі-ка мы адразу вось у нашу хаціну, дзе ёсць вугаль. Мы там дакладна пераначуем. І я зноўку бачу
ваўка, бачыце, ён там ідзе да гэтай хаціны, злева направа. Мы ж аднаго забілі ўжо. Халера, колькі гэтых ваўкоў тут. Бо я не хочу зімаваць, перашукаць вось гэтую завіруку ў хаце той. Чаму? Таму што клаўстрафобія возьме сваё, і нам прыйдзецца шукаць нейкі прытулак сабе. Таму нахер. А што гэта лёгкае? Курпікі на гэтай мапе ё? Пакуль не бачу. Так. Падабаечка, дзякуй. Дзякуй, дзякуй. Пакуль я тут крочу, мне трэба паглядзець, што там адказалі. Так. Там що у нас мяска? Ля уже ляціць да нас, бачыце, як далёка ён нас пачуў? То раз тое, што у нас 3 гэтыя. Ну покажи. Не показаў. У нас 3 рысачкі, якія падказваюць пра смярдзенне. Ён зараз адбяжыць і зноўку павернецца да нас. А во, бачу, що там ёсць. Вось я акурат гэтую кропачку закрыў. Ну давай. Ой, нарадзіўся ты ў маці баязліўцам такім же ж, а? Так, тыя дамы мы адведалі, хаціны разбораныя, нам туды не трэба, вось нам туды трэба падняцца, мабыць, такім чынам мы і выканаем задачу, якая завецца гэтым, якая патрабуе адведаць усе хаціны нам загадкавым возеры і на вось гэтую збярэжнай шашы. Крацей, пакуль будуць сохнуць скуры, мы ўсё гэта абыдзем і сходзім да мядзведзя ў госцікі. Вось. А потым прыйдзем, пашыем сабе футра ваўчынае. Так, ну куды ты ідзеш? Давай. О, асмялеў. Бачыце, асмялеў, нарэшце. Давай, хутчэй сюды. Блядь, яшчэ адзін каэсер. Прыходзіцца дазваляць яму падысці як мага бліжэй. Во, колькі ўсяго цягнуў. Так, ну што? Збіраешся ты ўрэшце, ці не збіраешся ты, завея? Як мы тут, блядь, як доўга яна будзе сыходзіць у нас, гэта проста жудасць. Давай. Распальваемся. Мне падаецца, нам прыйдзецца тут сядзець. А чаму яна ўвогуле у нас пачала? А, ну так, мы ж сядзелі ў загадкавым возеры у хаце, пакуль рабілі сотні нейкія там, праўда ж? Гэты спальнік. Я пра гэты вось спальнік. Таму яно... Ну давай, ну... Так, кіжуч, давай, кіжуч. Сюды. Чым ты факел распалю толькі што? Запалкамі? У мяне ж запалак да халеры. Во. Усё, што мы знайшлі падчас гульні за 250 дзян. Плюс яшчэ ў нас ёсць магчымасць выканаць дамову з гэтым... з гандляром. У яго таксама можна ўзяць запалкі будзе.
Ну я зараз знову повторюсь, я взяв замову на рецепт. Йому знову потрібно 3 літри палива для ліхтарів. Ось все таке. Так, там же ж нема. І є ще окунь. Окунь тільки 17 хвилин. Таліра ясно, так. Бах! Як вам, бляха? 4 килограмма мяса я съел только что. Рыба. Давай воду. Так, я міркую, нам треба буде ще, видите, що гарбатки напарить. Так, у нас нема ніякої гарбати. Так, все, закинем зараз палива. Щоб наші кишеньки були повольней. І будемо зараз збирати далі скоро. О, як я вчасно тут сховався. Так, сюди давай. Апошняя скоро. Я ось не пам'ятаю, коли я її тут кину, яна ж буде сохнути чи не буде сохнути? Якраз з того, що у нас є печка побач. Так-то агулом ніби повинна. Ось сюди. Коли я подойду, ось так. І скоро. Раз, два, три, чотири. Оп. Спальня, спальня. Не, ну я розумію, що спальня. Подими. Не, оно не сохнет. Так бы оно показалось 100%, то там. Что такое. Ну, придется затягнуть. 13 хвилин, да? Закипание. Так, не сохнет, так. Ладно, что не сохнет. Ну что, трусиное мясико тогда будем зараз лупить. Шестнадцать хвилинок давай. Готовим. 21 хвилина. Так, ось мені цікаво, а у гэтай хаціні рибацькай у мяне ж клаустрофобія знижаецца ці не? Палі рыбу ведаю. Это 82 килограмм. Так, апошні. Ось сюди. Так. «28 хвилинок». Цікаво. Вантробу 28 хвилин драть. Який прикол готувати м'ясо в котелку? Яно хутчэй готується. Тобто, коли у тебе есть великий об'єм м'яса на готування, то, відповідно, ти хутчэй його приготуєш. Ну, у межах, ось, наприклад, тобі треба 40 кг насмажити. Тебе на гэта пойдзе звычайна 40 кг, гэта приблизно 36 гадзін. Вось, а ў кацянку пойдзе 30 гадзін. Недзе так ось. Давай воду. Все добре, так. Дробные кавалочки зараз поз'їдаємо.
Килограмм. Так, рыба есть. Вантроба, зараз мы гэта ўсё будзем лупіць. І апошні. Так, усё. Трусаў усіх разабралі, скуру. Хай яно вось тут ляжыць побач са скурай. Нам трэба будзе пачакаць, пакуль скончыцца завіруха, ды пайсці аднесці ў нашу гэту базу, каб яно сохла. Так. Ноч. Мабыць, вось так вось павінна хапіць. О, дакладна павінна хапіць. Лягаем спаць. Па гадзінцы вось так вось, а потым ще і напарым сабе гарбаткі. Трэба хаця б 3-4 кубкі, каб было. Wonder if I can drop any of this gear. Оп, нарешті. Нарешті в ушах спокійніше стало. Так, ну у нас там, слухайте, я бачу вже ранок хутка. Як ми тут почуваємося? Пішера, а місяць де? О блоках. Так, ще рази 4 поспать. Скільки у нас там тяговитості? Нормальова, аккурат те, що треба. 4 години є. Так, я ось думаю, пойти до медведя, ці пойдем, мабуть, пойдем на гэту, наверх. Так. Калі надвор'е дазволіць, то мы пойдем наверх, туды на вежу. Так, ну вось і раніца надыходзіць. Была завіруха, я чытаў, гэта триггер для распауна айтемаў. Так, так. Ну, то бок, калі табе патрэбна
нешта там знайсці каля вады, рэсурсы тыя самыя, то вядома, што пасля завірухі табе трэба іх і шукаць хадзіць. Воу, што гэта такое? Містер Патата па спісачку аформіў. Дзякуй велічэзны. Аж мурэнчык, прыемненька. Я там, дарэчы, містер Патата абяцаю, што да панядзелка выпраўлю некаторыя супярэчнасці з смайлікамі, на іх звяртаў увагу Лёха. Вось, гэта проста простое, што Паладзін калісьці прасіў зрабіць і платныя, і бясплатныя аднолькавыя, таму што платнымі можна карыстацца ў іншых стрымераў, наколькі я памятаю. Вось такая умова была. Так, давай яшчэ вось так. Thank goodness. Made it through another І night. вось так. Я нават уже спаць не буду лягаць. А просто вось это ўсё I'm падыму. starving. Да божах, ну дзёўчына, што ты? Вось рыбкі паясі крыху. Трусяціны навалі. Баба, ты ахуела? Бля, паглядзіце, я на 3 кілаграмы зараз з'ела і не наелася. Просто нейкая бяздонная. Это што такое? Як гэта разумець, паскуда ты? Пражэрлівая. Так, як я казаў, бярозу трэба. Раз. Два. Три. А давай чацвёртую вось вып'ем. Каб нам цёпленька было. О, дарэчы, слухайце, ведаеце што? Як там? Клаустрафобія сышла, шыкоўна. I'm Так, not sure I can carry much more. мы гэта не вытрачаем, мы гэта збіраем, пабачаюся. Так. Я гэты гаспадарлівы скнара. Нават ні галінкі не пакіну, каб марна згарала. Увогуле ведаеш вось так. І гэтае сюды. Во, выдатна. Такое мне не трэба. І гэтае. І гэтае не трэба. Дарэчы, Дрэмера, ты ведаў, што калісьці была механіка? Вось гэтыя паходні, калі выцягваеш, і ў цябе яны выцягваюцца кепскія, то трэба было проста адысці ў бок крышачку. Вось, яны тады мяняліся. Таму што па кодзе было згадана, што калі ты на кропцы нейкай пачынаеш збіраць, у цябе ёсць імавернасць, ну, напрыклад, яно там дае ад 20 до 30% ты дастаеш паходні адтуль. Вось, і дзеля таго, каб гэта змяніць, трэба было падысці ў іншы бок ад вогнішча, ці проста там кроку перад, кроку зад, і гэты шанец, ён зноўку рандоміўся. Тыпу, нібы як костку кідаеш, каб нейкая лічба выпала. Вось, але апошнімі патчамі яе змянілі. Ты нема справы. Все роўна дзякуй, містер Віт. Все роўна дзякуй. Гэта прыемна. Вось. Ой, апошнімі патчамі гэта, ну, прыблізна, калі гэта было? Год ужо, так, год прыблізна. Як кожны раз, калі ты стаеш паходні, то нібы гэты кубік зноўку кідаецца на той шанец, што ён будзе добрым, больш за 40%, альбо менш за 40%, там, ну і гэтак далей. Так, добра, надвор'е прыязнае, выдатнае. Мы зараз пойдзем туды на вежу, толькі скінем скуру і вантробы. Так, гэтыя ваўкі, якія ў нас унізе, нарэшце з'явіліся ці не? Ну, пакуль мы будзем тут бадзяцца, пакуль мы будзем шукаць усе гэтыя
If I can хаты drop any of this gear. і пячоры. Так, вось сюды адыдзем. Дзе вось гэта? І вось гэтае мы таксама скідаем. 42 кілаграма. Слухайце, ну гэта праз паходнік, вядома, у нас все. Давай вось так мы зробім. Колькі ўсё роўна мы не будзем рабіць зараз як іх божухна. Вось гэта наканечнікі. То адпаведна мы іх скінем. Так, гэта проста страла, вось гэта дрэвка стралы. Оп. Вось так нам будзе легчэй. Так, у нас там 7 стрэл ёсць, то бок мы ад будь-якога мядзведзя адаб'емся, нам толькі трэба узяць будзе некалькі галінак у рукі, каб вогнішча развесці перад ім. Таму што шлях у нас будзе праходзіць праз спаўны ажно 2 мядзведзяў, якія нам лёгка дадуць піздзюлей, калі ў нас у руках будзе толькі паходня. Так, ну дастаткова можна ісці вось так вось. Лёгка. Узброена. And this pack is getting kind of heavy. Як пришпільно снег хрумстить, правда? Такие АСМРные гуки. Штосьці злева хрумкае. Нібы вось там сярод дрэў. Пакуль усё добра. Ну, слядоў у мядзвежах нема, то і добра, што нема. Так, шлях вольны, добра. Як да гэтай вежы, дарэчы, даскочыць? Я ўжо не памятаю её. На гэтай лакацыі даўно не гуляў. У сэнсе даследаваў. Пойдем сюды, мне падаецца, што тут мае быць нейкі праход. Яшчэ одна сцежка. О, хаціны. Так, чекайте, а вось наш... А гэты вежа, яна ж тут мусіць быць, правда, недзе? Плюс-мінус. Так, ну, каля разброеных нічога не будзе, так? Нібы так. Давай сюды. Такія невялічкія Sure, хацінкі. I can carry much more. А ўнутры, бляха, просто полігон. Так, кніжкі мне не патрэбныя. Што там, кубак толькі? Нічога цікавага.
Ні запалок тобі, ні вопратці. Зато і на 3 чоловік розлічене, бачите, 3 ложки. На столі нічого, нічого. Ну, то і ходімо отсюль. Тут що ми маємо? Так, 3 ложки. Эть. Фарба. І все. Ну і все, і стос папіри. Безсенсовне. Кратей, ну, відповідно, хату не спали. Не. Що ти? Ось вельми хочеться поглядіти, що ж вони там придумають у другій частці Long Dark, бо бачиш, вони зробили вже історію, скончили You're історію ready to drop any of this gear. у Інтерм'юта. Ось, і зараз активно працюють над випуском другої частки Long Dark, ось які там механіки будуть, бо саме головна механіка, саме головна зміна, це буде кап. Там буде кап, і там будуть коні. Хто написав болотний? А, ну так, у меня постоянно такое. У меня постоянно, потому что я ось по обеде сиджу и набираю несколько чатов. Ось, и там где на английской, где на российской. А потом вертаюся до блогера никого. І розумію, що написав випуск російською. Літера ніби подобне, але і виглядає. І коли спробуєш прочитати, ну виглядає це все жудасно насамреч. Пихтіть, пихтіть з правого боку. Чую пихтіть. Чмихає носом своїм. Во, иди. Пошел ты в сраку. Говняк. И он же ж не загрузся на нас, но он просто отреагував, правда? То мусить згубить рано чи поздно. Ну так, я только носа свого до нас накерував і все на гэтым. Так, ну ми рушимо у правильному накерунку. Недзе тут повинна бути вежа плюс-мінус. Магчыма, яна вядома яшчэ вышэй. Хто його веде. А снег усё ідзе, ідзе, ідзе. Так, калі ж ты ўжо скончышся? Ось толькі мне ведаеце, што каб завірухі не пачалося, бо я тут згублюся. Мне гэтая завіруха проста ні да чаго тут прыйдзецца. Ай, бля, не зайти. Ай, бляха, ветер погашаецца ўсё. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ты подумай. Ну где тая вежа уже? Колькі можна її шукати?
Так. Заенчила, бляха. Каб не зваліцца з чага з гэтых скал. Што далей трэба ісці? Так, калі ласачка, вецер толькі не гэты, не узмацніся. А во, дзякуй Богу. Ля, як прыхавалі, з таго каменьчыка ўвогуле не было бачна, правда? Халера на іх. Гаўняшкі якія. Так. Хаця б жалуды па гэтыя пачысцім. Man, this pack is getting kind Наверсе там. Трэба будзе вады сабе паставіць. Так, тут уже выкопана. Там. О, ля, тут можна трос причепіць, каб было лягчэй спускацца ці. Закінуты назіральны пункт. Так, вы сёння суполкай страміце? Так, сёння будзе гэты Species Unknown. Так, нічога нема, на жаль. Оу, ты паглядзі, ну дзякуй Богу, тут ёсць у нас хаця б запалачкі. Вось трос, пра які я толькі што казаў. Ножовка. Так, пусты. Давай распалимся. Сёння, як звычайна, будзе ўсе на месцы, Шаграэль і магільшчык. Паганяем Species Unknown. Come on, little fire. Куды ты? Я ж... Не тое, я ваду хацеў паставіць. Так, всё. Трэба толькі дадаць шчэ. Вось, прыблізна так. Ну што там пішаш? Читаем. Гэта найбольш горшы шторм, маецца на увазе завіруха. Зразумела. Всё кепска. Ложак ёсць. Well, this stuff will come in handy. Рэчы, можа тут пакінуць гэтую вопратку. Я забыўся, што ў мяне гэтая кашуля. Вось так. Сюды. Па вадзе 2,66 маем. 3 кубачкі маем. Адзем прывяжем тады тросу I'm not sure I can carry much more. на месцы. Крыху памерзнем, ды зробім добрую справу. Вось так. А, во, глядзі, там гэта другі. То бок раз трос, два трос. І мы ўжо каля гэтай паліўнай станцыі. Тут літаральна 2 крокі. Нават у завіруху добра відаць, што дзе. Так, ну блін, надвор'е не вельмі спрыяе нашым вандроўкам тут. Вывучэнні лакацыі і пошуку пячоры нейкай. Ды таго ж мядзведзя, да якога я ў госцікі збіраўся. Халера.
Цікава, на гэтай лакацыі я нешта не памятаю, ці пума ёсць, ці няма. А, ёсць. Слухайце, яна акурат у тых мясцінах я пра яе забыўся. Яна там, дзе і я збіраюся ісці на тую частку мапы. Так, а колькі ў мяне яшчэ раз стрэл? 8. Не, гэтага выстачыць. Я думаю, што нічога небяспечнага не будзе, калі мы раптам яе сустрэнем. Wonder if I can drop any of this gear. Але адзначыць сабе варта, што трэба быць на той частцы асцярожным. Так, чытаў, што пума заводзіцца калі доўга на мапе жыць. Яна зараз у нас паўсюль ужо ёсць, на ўсіх мапах. Куды б мы не прыйшлі, яна на ўсіх мапах ёсць. Адзінае, што вось, напрыклад, калі мы бяром мапу Багну, так, самотная дрыгва гэтая ці Багна, яе там няма ўвогуле, яна там не распаецца. Я не памятаю, каб яна не дзеравела хоць бы раз у маім жыцці. Вось, і ў той жа самы час на загадкавым возеры аж 3 месцы, дзе яна можа быць. Потым мы былі ў бухце, вядома, што там яна каля выйсця з Уцешнай даліны. У яе рэсп там. Так, ну што мы? Сярэдзіна дня, слухайце, але праз такое надвор'е вандраваць такое сабе. Што ў нас там па вазе? Ту-ту-ту, надвага невелічкая ёсць. Так. А так, па механіцы, типу 3 дні на мапе і пума з'яўляецца. Наколькі я памятаю, на любой мапе гэта тычыцца. Так, ну вось не ведаю, ці ісці, ці не ісці, блях. Просто штосьці незразумелае з гэтым надвор'ем. Нібы снег супакоіўся, але пры гэтым пры ўсім далягляд скараціўся. Гэта яны вось над гэтым шарикам лётаюць. Ну, цікава, краці. Хоць ты бяры, рабі замалёўку. А, не магу. Вывелішка няма. Так. Ну што, рызыкнем. Думаю, рызыкнем, хадзем. Типа ўсё сцішэла, то што нам сядзець тут? Хаця туман, бляха, смуга гэтая ўсё больш і больш становіцца плотная. Так, ты лагер адкрыў? Які лагер ты маеш на ўвазе? Раздзел. Не ведаю, пра што ты кажаш, але каб замалёўваць мапу, то нічога ж не трэба адчыняць, адкрываць і вывучаць. Ты проста бярош вугаль з вогнішча і ўсё, і малюеш. Так, ну гэта шлях павінен весці нас да выйсця з гэтай лакацыі. Але ж моя галоўная мэта, каб не знайсці выйсце, а магчыма нейкія
хатинки, вагончики, нечто такое знести. О, бля, 2 клена. Куды гэта скарочаны шлях вядзе? Да мядзведзя, падаецца, да таго шляху, дзе мядзведь нас сустракаў. Попіць трох. Калі раптам што, дрэмер, мы будзем замалёўваць мапу, то бок выконваць гэтае дасягненне пра картографа. Ну, пазней, бліжэй ужо да увогуле канчатку над гульнёю, таму што яна патрабуе вельмі шмат высілкаў і часу, таму тыпу такі біг-босс будзе ў нас напрыканцы. Я ўпэўнены, што апошняе будзе ў нас дасягненне і троху іншае, але гэта будзе найбольш такое, ведаеш, вехавае. Як тут? Што тут? Таму што за апошніх, мне падаецца, мы апошняе дасягненне будзем рабіць звязанае з... Там ёсць, чакай, як яно завецца. Такія, ведаеш, сцэнары кароткія, каб атрымліваць значкі, штосьці такое тут у гульні маецца. Яно выглядае як пераход на іншую лакацыю, слухайце, вось гэтае месца. Шахта. А, гэта у нас шахта вядзе. Куды яно вядзе? На загадкавае возера? Ці не? Я блытаюся. Пойдем сюда направо. Ці ва ўцешную даліну. Гэта вось шахта вядзе. Вось, на крацей вагончык блакітны, не памятаю, каб я яго бачыў тут. Мы сюды не заходзілі. Калкачы недзе квохчуць. Гэтае, што хацеў сказаць. Там, краце, сцэнары такія, ну, даволі прашпільныя. Найбольш, мабыць, такі класны, які мне падабаецца, гэта называецца белая смерць, штосьці такое. Крацей, сцэнар заключаецца ў тым, што ты пастаянна збягаеш ад прывіда, ну, па мапах вось, з гэтымі механікамі, з гэтымі мапамі ўсімі. Там цела. Гэта мы даследуем тое цела. Пойдем спачатку ў вагончык. Вось, а яно цябе сцежыць. Там ёсць, бегаеш ад вогнішча да вогнішча зялёнага, каб захавацца. І пастаянна ноч. Ноч, толькі ў ноч. О, мы новае месца знайшлі. Персікі, ё. Тут мы не былі, павязка. Такое мястэчка, ведаеце, выглядае як месца рэспу. Вельмі блізка. Толькі што запалкі трэба будзе ісці наверх туды да вежы спачатку.
Ну і гэтак далей, гэтак далей. Такі пачатковы лут. Типу пов'язки. Так, а вось гэтыя мясціны, ці мы іх вылучалі? А, вось ён, ёптамаць, думаю, дзе ён ляжыць. Равуць прямо над головою моєю. О, і ми вийшли на стежку. I'm not sure I can carry much more. Ми вийшли на дорогу вже. Ось воно що. Дик, слухайте, дик, тут шлях вельми короткий. Ось сюди хлоп. Тиць, і туди до вежі. А не то, як ми йшли. Мне падаецца, мы па гэтым серпанціне ішлі значна далей. Так, дзе мы апынуліся? Гэтая скала. А, ну так, мы близко до краю. Ну, таму не бліжэй, не. Это я змарозіў. Так, ну, калі памяць не падманвае мяне, там будзе рэчка, па якой бадзяецца наш сябра пухнаты Михалыч. І павінен быць плюс-мінус недзе, што гэта? Волк? Не, гэта алень высокі. Гэты вагончык, наколькі я памятаю, ці хата, ці вагончык, нешта такое там мусіць быць. Так, мы сюда доходили уже. О, Вадзім, вітаначкі, як мае справы, дзякуй, выдатна. Сёння, блага, бачыш, на гэтым тыдні я быў упэўнены, што прапусцім нейкі дзень з стрымінгам. А яно так вельмі ўдала склалася, што будзем стрыміць штодзень, плюс яшчэ ўвечары атрымліваецца сёння пастрыміць разам са сваімі братамі-беларусамі з Твіча. Вось, так што ўсё выдатна. В плане стрымінгу ўсё проста найлепшым чынам складалася на гэтым тыдні. На працы таксама няма на што скардзіцца. Гэта ўсе бягучыя праблемы, нават не праблемы, гэта абавязкі. Таму ўсё павырашалі. Так, я вось не памятаю, вось сюды я не даходзіў ужо. Як ацэньваю 5-й эпізод? Слухай, ну, насамрэч, пытанне няпростае. Я яго яшчэ не прайшоў. Я яго праходжу, у мяне толькі 2 эпізоды выйшла. І я буду зноўку на выходных здымаць серыю 2. Мяркую, што 2 атрымаецца. Вось, адпаведна. А, гэта рыбацкія хаты. А цікава, мы іх луталі? Падаецца, луталі. Тут ужо пуста, ну. Вось, і шчыра скажу, лакацыю зрабілі мапу шыкоўна, мне падабаецца. Мапа ачмурэнная. Вялікая колькасць хат, вялікая колькасць герояў, дарэчы, дыялогаў. Вельмі ўсё няблага пакуль складаецца. Я адной толькі не зразумеў, навошта вось зараз апошняя серыя, калі выходзіла, калі ты глядзеў, яна скончылася тым, што, тыпу, адбыўся тэлепорт. Так, ну то бок я не вижу нічога цяжкага, не бачу нічога цяжкага, каб узяць на плечы гэтага канстэбля і пацягнуць яго ну, у гэтую лякарню. Так, мы тут былі? Чай за ўсё былі. Вось, тому што быў эпізод 3, падаецца, дзе мы цягалі гэтых пацярпелых пасля таго, як самалёт упаў на зямлю, там на гару.
Вось, і адпаведна, мы колькі траіх, падаецца, цягалі на плячах. То бок механіка гэтая ёсць, яна разнастайвае гэты геймплей, яна добрая, мне падаецца. Варта таго, каб яе пераўжываць. Вось. Ну і, мабыць, самае горшае на бягучы момант гэта тое, што пакуль што не зразумела абсалютна, я гэта адзначыў у другой серыі, якую здымаў, што мы ляцелі на гэтую выспу, на гэтыя вастравы, таму што нас паклікала гэтая дзяўчына. Вось, тыпу, ёй патрэбная наша дапамога. Таму што яна казала, што ты ведаеш, як справіцца з гэтым. І яна ўзяла гэты чамадан, валізку малую сваю, з лекам. І мы ляцелі, і Маккензі потым гэты лек з сабою цягаў паўсюль гэтую валізу. А потым жа яшчэ, памятаеш, донар, які там у чорным камні свайго гэтага сына спрабаваў выратаваць. Падаецца, туды трэба будзе схадзіць. Вось, які ў нас адабраў гэтую валізу. Вось, дык гэты донар зараз цягаўся за ёй, бегаў усё, спрабаваў высветліць, што ж за яна, на што яна патрэбна. І вось зараз яна такая, тыпу, сутыкаецца менавіта з гэтай хваробай і кажа, та хуй я ведаю, што гэта. А ты што з сабой узяла, бляха, аспірын? А атрымліваецца ў гэтай валізе, ці што? Ну, то бок, я вось гэты момант не зразумеў трошкі. Ён мяне здзівіў. Так, ці лічыцца адведванне гэтага вось хаціны рыбацкай як неабходнасць? Давайте сходзім, божа, на што тут нам? Цяжка прайціся, ці што? На всялякі выпадак, каб дасягненне у нас здабылася. Так, вось яно не накаркай, не накаркаю. Таму я з вялікім задаваленнем буду праходзіць гэтую гульню, але ж вось пакуль што большая частка, яно такое, пакуль невядомае маё меркаванне на гэты конт, усё ж такі, які будзе гэты эпізод. Таму што шмат што было добрае, шмат было чаканага, вельмі шмат, вельмі чаканага. Вось, і ўжо нешта мяне здзівіла. О, гэта два алені стаяць, правда, бо там же штанг на гэта алені. О, яно адкрытае, адчыненыя дзверы. І, дарэчы, ведаеце што? Я тут распалюся насамрэч. Я распалюся, мы пасмажым гэтую рыбу зараз, бо я галодны. Мапа very nice. Так. Ой, зараз будзе яшчэ... Чакай, гэтая частка, дзе мы пойдзем на вежу. Дзе мы пойдзем на вежу да Тэры, падаецца, яго звалі, хлопца гэтага. Так, 34. Ой, бляха, мы 20 гэтых з сабой цягаем палак. Так. Все, 30-ка гэта добра. 41, 28, давай. З'едаем. А, чмурэць, які ён вялікі быў. Так. Гэта сабе. І гэта сабе. Гэта я не беру. А, мы тут былі, слухай, пуста. Былі. То бок гэта мы пакінулі тут піжуча гэтага. Шкада, што туман. Каб было святлей, было б прасцей. Але бачнасць неблагая, слухайце. Хадзем па рацэ. Наколькі я памятаю праз гэты мост. Гэты мост жа ж не зламаны. Я правильно памятаю? Думаю, там можа выйсці. Мяне спадабалася фантазійнае ядро завязкі сюжэту. Прывязалі экспедыцыю Франклі на Тэры, на тэроры і рэбусе. Це цікава, але рэалізацыя паскудна. Слухай, я такой не ведаю тэорыі. Калі ты можаш распавесці, распавядзі, калі ласка, але я не ведаў, што яно гэтае так завязана. Бо мы ж калі праходзілі як яго
сюжетку у выжывачэй. Вот гэты Рудзігер ну, блядь, ну вось ты. Можа ўпаляваць яго, каб ён нам не перашкаджаў. Ці хай жыве. Добра, што ён выйшаў менавіта тут. Так, вось тут наша в сэнсе машына. Ну ідзі туды, ідзі. Мы ўсё роўно пойдзем там направо. Вось, там Рюдзігер і гэтак далей, то бок я падумаў, што гэтыя катаклізмы былі ўсё ж такі выкліканыя людзьмі, таму што незразумела на пачатку гульні агулам было, а хто ж вінаваты ў гэтым усім? Праўда, адкуль гэтыя ногі пайшлі расці? Запіска. Дзякуй, узялі. Не буду спойлераць, Рюдзігер також датычна знайшоў сваё месца. Не, Рюдзігер мы скончылі. Рюдзігера мы ўжо скончылі тут. Beating fears right now. Так, гэта нейкія там хаты. Што за хаты? Потым паглядзім, там нейкі ёсць сховак. Так, 3 аленя, 2 самца, там нешта ляжыць каля вады, уже не пойду глядзець, бо трэба ісці пра С, правда, там уже ж вечар у нас. І там у нас завал, усё, хадзім. І пра Рюдзігера ёсць у 5-м эпізодзе. О, то будзе цікава. Тады не спойлеры, калі ласачка не трэба. Так, ну а мы пойдем зараз по рэчцы. Дзе равоз пазбіраем, дзе што. Я спадзяюся, што мы пуму не сустрэнем. Бо медведь такое сабе, а пума гэта проста жосць. Чакаю, што у братуні з Вазерленда задзі, але не. А Свазерленд, чакай, гэта хто? Бо я памятаю, у першых частках быў Мафусаіл. Потом ще таки был ну, сівая мать, вядома, і на Мілтоні засталася. А, памятаю, що гэтага пастор быў у царкве. Торговец, трейдер. А, у яго імя такое, яшчэ не ведаю просто. Гандляр. Як кажаш? Свазерленд. Цікаво. Так. Тут у нас усё чисто. Памятаю, што не было падыход до гэтага месца, дзе стаіць хацінка. Такое пакручастае. Там мусіць быць бервяно, наколькі я памятаю, ляжаць ці скала надвісаць, ці бервяно ляжаць. Ой, блядь, ну не, ну навошта гэтае? Ну не трэба мне, каб мне зараз усё зацягнула гэтую смугою. Так, кінуць всё. Ж не бачно ні халеры, ну. Зараз як пачне равець гэтая поскудзь рудая. Не буду ведаць, куды хавацца ад яе. І скуль яна выбежыць, бо яна ж мяне пашуе занадта далёка.
Ці не вось тут пад'ём, дарэчы, будзе на гэтую хаціну. Так, але задумка з експедиції Франклін, як на мені віри, але реалізація, як і серіал про нього терор паскудна. Ну, не ведаю. Не могу подказать что-нибудь адекватное. Потому что не ведаю, бо сериал я так само не глядел. Про что увогуле размова. Так, тут у нас... О, тут ваўкі, недзе там равуць. Нам бы ўжо адпачыць. Так, кромкачоў чую, то бок недзе цела нейкае ляжыць. З правага боку. Так, гэта край мапы. Эпізод з Ридзігерам закончыцца знаходжаннем яго астанках у бункера Омега. Так, ён кончыцца менавіта трыгерам таго, што ты знаходзіш ягоныя гэты гадзіннік. Ручны гадзіннік. Залаты. Да ёб твою мать, руку ты подвернула, ну. Так, тут тобі ровно. Долонь, так. Сюди. Так, сюди. Пігулку хлоп. Наркоманка. Пусты. Вядома, што пусты. Тут яшчэ можа быць. Так. Вось, о, дрэва бачу. Халеру больш не халеру не бачу. Дзе гэтыя хаты? Там была хаціна ці адна, ці дзве, уже не памятаю. Даўно тут быў. Чаму не дабавалі гэты гадзіннік у інвентар, не разумею, паскуднікі. Ну так. Як гэты кавалачак золата, правда, які ты знаходзіш у капальнях Лэнгдона. Ты яго знаходзіш, ён табе ў інвентары ляжыць. Вось калі ласачка. А во, бачу, нарэшце. Хаціна. Два трусы і пасуцца тут. Хай пасуцца. Зарадзе лёгкі я іх чапаць не буду. Трусіны гай. Ой, якая назва. Якая назва, слухайце, а? Прямо песня. Не тое, што назва. Песня, натуральна песня. Так, ну все, ходим, отпочивать будем. Возьмем, правда, вось зараз. Ось так. Бо я уже стомлений ущент. Будем лягать тут отпочивать. Так, ну хаціну, до речі, ми розвідали, а місію, задачу по адведанню усіх мы не виконали. То бок ще нейкія схаваныя хаціны на гэтай мапе ёсць, альбо у загадкавым возеры мы не адведалі. Так, гэта я ж глядзеў, правда? Так. Там пусто. І з гэтага боку таксама пусто. Ну такое. Выключна каб пераседзець. Так.
Ну, давай лягай тут. Зараз падумаю, што мы будзем рабіць. Яшчэ вось гэта трэба скінуць. Вось так. Так, самородок на видном месте в кабинете ветряной долины ляжать, а годинник не трусы. Зайцы, так. Лясные зайцы, потому что I'll rest soon. зайцами у нас так само зовут. Вось. Можно и трус, можно и зайц. Але уже коли дикі, ведаешь, які боязливые такие. Ось, то звичайно трусом. Так, давай поглядим. Вовремя, мы можем нечто поесть? Ёсць гэтае. Пакуль што не трэба, правда ж? Давай поп'ем, лягаем спаць. Уначы паяму. Як кажуць, уначы смачней. Ну то що ти мне покажеш, може, гэтае? Покажа, слухайце. Давай, давай. Так, сёння нічога не злавілі. Вецер з берагу ўзмацніўся, прыйшлося вяртацца раней, чым звычайна, як і чакалася. Ну і не, я спадзяюся, што ўсё ж такі гэтае паведамленне яно было згенеравана не ў гэтай хаце, таму што адсюль хадзіць на рыбалку, на мора. Мне падаецца, гэта бязглуздзе. Натуральная дурніца. Так. Колькі тут можем? 5 гадзінак приблизно. Але мы столькі не праспім, мы упэўнены. Было на 3 гадзінкі приблизно цягавітасці. Давай гадзінку пасядзім. І я чую ветер нейкі непрыемны. Што? Равно нічога не бачна. Так. Ежа. Ну, не шмат калорый, зусім не шмат. Так, где гэтая бляшанка будзе? Ну шо там? Wonder if I can drop any of this О, gear. нормас. А скуль гэтае выццё было? Толькі што. Давай попьем водички. Так, ну что? Хату отведали, стежку залутали, можно сказать. Так, это у нас будет идти до моста, наколькі я памятаю. І вось я не памятаю, каб былі яшчэ дзе-небудзь нейкія хаціны на гэтай мапе, якія нам варта было подведаць. Так, 12 гадзіна. Так што мы зараз даходзім до моста. Вяртаемся на базу. На базе гэтай мы 24 рагозу мне хопіць, я толькі вугаль тут збяру. На базе мы будем шить футра, шапку. Вось, і рабіць дасягненне, звязанае з гэтым футраным. Як гэта не ведаю назваць. Типу, мы павінны усім футраным легче спаць, вось так. Так, а тут мост уже. Так, а раптам хто калі не зарыентаваўся па лакацыі. Цішэй, цішэй, малая. Ногі падымай выше, і все будзе добра. Ось сюды налево гэта выйсце з мапы, дзе мы звычайна праходзім каля гэтага вадаспаду. Так, ну і котка не раве, гэта прыемна. Гэта добра. Не памятаю, ці ёсць тут лут нейкі. Давайте зірнем. А, тут няма прайсці як. Добра. Што гэта? А, рагоз быў. Хай ён тут будзе.
Увесь рагоз збіраць не варта, таму што раптам што ён нас можа выратаваць. Проста будзем памятаць пра тое, што вось тут на гэтай рэчцы ён ёсць. Так, сюды іду, таму што я бачыў бярозку. Яна тут росла. Куды ж ты падзелася, малеча? А, вось яна, гэта не бярозка, гэта быў клён. Так, руку? Дзякуй. У гэтай гульні як то памятаеш? Сэнсе, як я памятаю. Гэта ўсё досвед. Чакай, як там ВРВ любіць казаць? Гэта ўсё разуменне багацёх працэсаў і досвед. Нешта такое. Sure getting cold. Дзяўчына мерзне. Во бярозка, во, я ж кажу, што бачу. Той знайшоў тое, што шукаў. Тут трэба адзначыць, у нас тут, бачыце, ляжаць вось гэтыя дровы велічэзныя, гарбылі. Гэта нам патрэбна будзе на вытворчасць куфара, каб саліць мяса. Вось, таму раптам што трэба будзе памятаць. Там воўк ідзе. Калі воўк ідзе, то не страшна. Так, памятаць у сэнсе таго, што раптам не будзем ведаць, дзе ўзяць, то прыйдзецца сюды схадзіць пад мост. Натаптаў. Гаўнюк шэры. Давай, давай, давай. Хутчэй, блядь, замерзла ўжо. Аб вашыя галовы толькі гэтыя стрэлы лупяцца, паскуднікі. Зараз я вельмі перажываю, у нас засталося 7 стрэл. І калі мы сустрэнем котку, то можа быць кепска. Можа быць кепска. Не, мы-то перажывем. Я толькі не ўпэўнены, ці заб'ем мы яе. Таму што калі 8, то гэта добра. Гэта надзейна. Вось і... Калі трапляць усе 8, ты яе заб'еш. А вось 7 можа не выстачыць. Так, ну што, пагубляем крыху ХП. Ідзем менавіта тут, праз тое, што хачу паглядзець, ці ёсць тут яшчэ нейкія клёны бярозкі. Ну, туды налева можна было прайсці на сцежку нашу, якая вядзе да базы. Усё. Мы ўжо на дарогу выйшлі. Ну дай хоць адной дрэўцы яшчэ якое гульня. Што ты такая сквапная? Адно і тое. Ой, Лёха, Лёха. Табе Far Cry адно і тое, Long Dark адно і тое. Ну што я зраблю? Ну, такі яны гульні. А ферма не адно і тое, адно і тое ж. А гэты, як яго чакай? UFC, FIFA. Танкі. Усё одно і тое ж. Так, зараз падымемся тут. Паглядзім, што мы маем наўкола. Так, я бачу, у нас голад ужо, нягледзячы на тое, што мы пад'елі крыху, але ж голад нармалёва так грызе. А што там, камель тарчыць з зямлі? Так, камель.
Так, добра, хадзем да базы. Ну, раптам што перагрызем рагозіну нейкую, каб дацягнуць з нашымі калорыямі. Так, потым будзем ужо замалёўвацца на гэтай мапе, шукаць гэты ўсе хаты. Вось, якія нам патрэбныя для дасягнення. Так, містер Бін, танкі-шманкі, ну, слухай. Я ўжо колькі ў танкі не гуляю, 2 месяца, падаецца, правда, не падыходжу да іх. Так, калі апошнім часам заходжу пагуляць, то на лакацыі з метэастанцыі, магнетычная лакацыя не адпускае музычны супровод. На ней очень вельмі падабаецца. А мне там цяжка было, мы там 3 разы яе штурмавалі. Я так і называў стрымы, там 3-я спроба, 2-я спроба. Каб выканаць гэтыя задачы Рудзігера, каб знайсці. Але ж цяжка было проста ашалець. 1 раз ледь не здохлі. Ажно 3 шпрыцы выкарыстаў. Каб выжыць, і тое пашанцавала, што выжылі. Я пра тое, як тут шлях запамінаць. А, як тут шлях запамінаць? Ну, не. Ты не правы. Ты не маеш рацыю гэта дакладна, таму што шлях тут запамінаць, як 2 пальца абассаць, насамрэч. Вельмі проста. Ты ўвогуле, дарэчы, Лёха, у цябе ж ёсць правы, правда, кіроўцы? Ты ж машынай кіруеш? Ну, вось. Тут тое самае, калі ты сваімі нагамі нешта пройдзеш, то адпаведна запамінаеш гэтае, як і на машыне, калі ты едзеш сам, то шлях гэта запамінаеш. Наркоман слёз з гульні танкі. Не магу сказаць, што злез, не пра гэтае, але ж вось гэтая крыўда, вось гэты альянс варгеймінгу з Gaijin Entertainment, вось, ён, ведаеш, адбіў усялякае жаданне. Вось так я табе скажу. Яно як гэтая, бляха, у сабакі Паўлова, калі там лямпачку падрубалі, калі ежу давалі, вось тут тое самае, разумееш? Хтосьці мне падрубіў лампачку, каб адбіць ахвоту гуляць у танкі. Так, ну што, паціху патроху дойдзем зараз і будзем шыць вопратку. Нам трэба пашыць будзе утра ваўчынае. Мы пашыем сабе яшчэ шапку трусіную. Вось, і паглядзім. Калі гэтага будзе дастаткова для атрымання дасягнення, то, значыцца, пераспім у спальніку сваім мядзвежым спакойна. Все будзе добра. Не, дзеду грэх адпусцілі? Фэй. Што прапусціў Фэй? Сапраўды. Дзеду грахі адпусцілі. Крацей, ты нічога не прапусціў. Так, я паставіў мод на дошку, што з'ядноўвае 2 канцы разбітага мосту. Галоўны соль, мука, лук, які гадуецца. О. Не, ну я па модах не вельмі. А, дарэчы, слухайце, на гэтай жа мапе яшчэ павінна быць апроч усяго, што мы ўжо пазнаходзілі, бункер яшчэ. У нас жа ж ёсць задача пазнаходжанні бункераў, магчыма, гэтым і будзем займацца на наступным стрымы ўжо. Ну, паглядзім, мне была думка вось наступны стрым пачаць з вытворчасці куфараў для мяса, якое нам спатрэбіцца ў шахце Лэнгдона. Вось, і адпаведна, що у нас застаецца 9 бункераў, якія нам трэба будзе знайсці. Гэта з такіх, якія не задач, якія не звязаныя з галоўнай картографам. Таму што ўсё астатняе, яно плюс-мінус яно звязанае з картографам. Там тыпу адведаць кожную хату на 2 мапах. Тобто, калі картограф, робіш картографа, ты адпаведна праходзіш усе гэтыя участкі мапы і заходзіш у кожную хату. То апошні на споведь. Буду калейка цэлая. Oh, I've never been so hungry in my life.
Гэтым беларусам толькі дай у калейцы пастаяць. Вы што, немцы? Так, что ты, малая бляха, зноўку жарці хочаш? Толькі што з'ела розіну. Што, ўжо не пратрымайся? Вось там ужо база наша, бачыш? Дзе слупы гэтыя схіленыя. Так. Чвэрць ХП згубілі. Таму што змерзлі як сабакі, як цуцыкі. Японцы вось любяць ставіць у чарзе. Ну так. Так, яшчэ японцы любяць. Я такое таксама чуў. А вось увогуле мне не зразумела, дарэчы, вось хлопцы, якія ёсць у чаце, вельмі любяць рэстарацыі усялякія. Бо я просто са свайго досведа раскажу, як у мяне гэта адбываецца. Калі я бачу рэстарацыю, в якой нешта прадаюць смачнае, і там чарга, я ў гэтую калейку ніколі не станаўлюся. Ну, я не ведаю, навошта гэта. Бля, ну такое на дворе, слухайце, стала, а мне трэба зараз ісці у хату і займацца вопраткай. Вось. Я не стану стаяць, я не буду чакаць, пакуль мне там ежу гэтую прыгатуюць і нешта падобнае. Я пойду проста ў іншае месца, вось і ўсё. А вы як ставіцеся да гэтага? Вы самі вось у чарзе стаіце, каб проста ежу набыць сабе? Такі нахабны сюды, я іду. Не. Не, так нельга, на мой погляд. Гэта іншы бок медалю. Добра. Мы пад'елі, давай займемся вышыванкаю. It's getting kind of heavy. Знішчаным. Што ў нас, дарэчы, па гэтых? Сюды. Нам трэба яшчэ стрэлы аднавіць, вось што. Апроч таго, што пашыць вопратку, яшчэ трэба і стрэлы аднавіць. Ужо 11, падаецца, правда? Так, хадзем. Як тут наша? 36. Гэта не вельмі. Не вельмі тое, што трэба. Давай сюды. Па-першае, раз, два, тры, чатыры. І... ну, давай гэтыя чатыры. Я ўжо не памятаю, колькі там трэба нам мець... вырабіць. Во, футра нам трэба зрабіць. А чаму гэтым? Бляха, нам зноўку згубім сабе шмат. Трываласці гэтага ножа. Воўчыя футра, давай. Яшчэ 3 гадзінкі. Нормас, так. То бок за дзень, за сотні у нас скура трусіна, яна прасохла толькі на 36%. Гэта 3 дні трэба чакаць будзе. Такое. Ой. А што так цёмна? Ну ты полез. Есці трэба ісці. I'm not sure I can carry much more. Спачатку воўчынае мяса зжыраем. Яно найгоршае. Таго, што ў нас маецца. Оп. Так, а што пан можа распавесці пра арганізацыю воінства Дзевы Марыі ў Польшчы? Як на мяне гэта адвіха. Я не ведаю такога, слухай, Вадзім. Я пра такое не чуў увогуле. Воінства Дзевы Марыі нешта. Чаму з рэлігіяй і вайна, рэлігія... Ой, карацей, нешта гэта гучыць не вельмі добра.
Я тільки спитати. Так, Джигай. Джигай. Треба скіпати час. Скипаем час, так. Давай 2 годинки. Теперь давай посидим. Потім поп'ємо. І досить. Черга яд Михайла. Так. Яд того самого. Ага, ну от того самого, так. Я, Вадим, раптам што? Я ж толькі за беларусамі сачу, калі тебе цікавіць увогуле дасведчанасць у тых ці іншых I wonder if I can drop any of this gear. галінах. Вось. Ну, там нейкія беларускія рухі і гэтак далей. Суполка вось беластоцкая. Таксама быў доўга вельмі часткай гэтай суполцы. Але апошні ўжо год, мабыць, ужо не так актыўна удзельнічаў усім гэтых. Так, яшчэ колькі? 13 гадзін. Яшчэ 13 гадзін, так. І за сёння мы скончым? Мабыць, не. Я наколькі памятаю. Як тут у нас? 68. О, пакуль мы скончым, тут павінна прасохнуць. Добра. Так, дарэчы, учора распавялі такую гісторыю. Жанчына пайшла, паглядзела, як галоўнага лекара завуць. І такая, дзе яго Михаил? Нам тут трэба тое сёе, і адразу заварушыліся. А такая, Крацей, яна узгадала нейкае імя. І на усялякі выпадак там, дзе... А дзе Михаил? Галоўнага лекара. Я зразумеў. Ну, такі ўжо ў нас лёс. Беларускі, постсавецкі. Жудасны, на мой погляд. Ну, як на мяне. Сапраўды шмат пытанняў вырашаецца, This калі bag is getting kind of heavy. гэтым злоўжываць можна, напрыклад. Выйшлі на паветра свежае, папіць, паесці. І зноўку за працу. Быццам яна яго ведае. Ну так. Яны ж нават не будуць правяраць потым жа ж на гэты разлік. Я так разумею, што гэта рэакцыя на левы сацыякультурны працэс, што адбываецца ў польскім суспільстве пад патранатам каталіцкай царквы. О, так, вось яно як закруцілі. Ну, тут ведаеш, бляха, слухайце, у нас нават палова стаміны яшчэ не выкарыстаная. Треба будзе проста сядзець і ў столь глядзець. Пухліны радзянскія шмат у каго ў мяне нават. Фэй. Жудасны чалавек, Фэй. Так, зараз будзем займацца лухтою. Будзем бегаць па поле. Каб стаміцца, каб паспаць ноччу. I'm not sure I can carry much more. А не сядзець у столь глядзець начны. Нам жа зусім трошкі засталося там гэтае. Дашыць гэтае футра. Слухайце, 2 дні шыем, ачмурэць.
Я як напишу часам. Радзянскія, савецкія, нармальна, ўсе разумеюць, адкуль гэта і пра што. Гэта галаўнейшае за тое, як ты напісаў. Ты хоць расійскую пішы, аднолькава ведаеш. Тут галоўны сэнс, а не тое, як напісана. Бачу людзей культуры, паладзін кажа вітанкі. Сапраўды. Свае людзі, правда, паладзін? Усе культурныя, усе свае. Што ты там шыеш? Вейны цэх адчыніў. Футрам з ваўка. Футра. Бо ў нас задачка, каб ва ўсім футра, якое даступнае ў гульні, легче спаць. У тым ліку і ў спальніку зробленага з футра мядзведзя. Мы яго ўжо зрабілі, мы яго сюды прынеслі. Зараз мы футра з ваўка шыем. Футра мядзвежа ў нас ужо ёсць. Яно ж шуба, раптам што, каб было зразумела. Вось, і што яшчэ? У нас ёсць шапка трусіная будзе, зараз мы таксама яе пашыем. Пальчаткі трусіны ў нас ёсць, ну вось, так што павінны атрымаць за гэтае дасягненне. А божачкі, гэта нейкая стада перфекцыянізму? Гэта шлях. Фэй, гэта шлях. Гэта не тое, каб мэта, ці цэль, ці як гэта стадыя. Гэта проста шлях такі. Я таксама перфекцыянізм, мяне гэта чакае. Мне падаецца, гэта вось людзі кажуць, што перфекцыянізм і штосьці падобнае звязана з гэтым, яно ведаеш такое умоўнае. Таму што недзе ты хочаш гэта зрабіць. І ведаеш, для чаго я гэта раблю? Вось я проста займаючыся з 17 гадоў самааналізам, пачынаючы ад Фрейда, я сябе вывучаў, і я вось ведаю, дзеля чаго я гэта раблю і чаму. Адкуль карані гэтага ўсяго. Таму што, напрыклад, хоць я і працую на працы, якая дазваляе дасягаць сваіх мэт даволі хутка, 2-3 месяцы, паўгады, вось, але ўсё роўна асалода ад таго, што ты чагосьці дасягнуў, яна часам псуецца проста, ну, давай так, у маёй працы не ўсё залежыць ад мяне, і хтосьці недзе ўкасячыць, аграбаю я. Вось. І адсюль вынікае, што тыпу, нягледзячы на тое, што праект, напрыклад, завершыўся, але з негатыўнымі пунктамі ты не атрымліваеш ад гэтага цалкам асалоду, што ты зрабіў нешта вельмі якаснае, карыснае, і гэта ўсе ухваляюць. Вось. І таму адзінае твоё уратаванне гэта пайсці ў гульню, як лонгдар, у кантраляваных умовах зрабіць гэтае дасягненне і сказаць: я малайчына. Мяне атрымалася. Вось чаму так адбываецца. Гэта калі коратка. Занудзеў, я б так выказаўся на гэты конт. І мне футро ад дзеда, жонцы, марка ДМ. ДНДМ. Так, ну мы добра, мы ўжо стаміліся, давай хавацца. Адзін. Набегаліся. А дзед трейдер пракачаў? Не. Я, дарэчы, забыўся, Вадзім, ты не пытаўся, я не распавёў. Мы зрабілі з трейдерам толькі з гандляром, толькі адную задачку ягоную, мы аддалі яму штось там за чарцёж гэтага нагавіц ваўчыных. Яны, дарэчы, неблагія, было б добра зрабіць іх. Вось, і я ўзяў зараз другі, ён амаль падобны, таму што там 8 тканіны, 3 літры паліва і акумулятор яшчэ трэба прынесці сюды будзе. Вось. Але на рэцэпт нейкага там супа, ці штось такое. Гульня падменены споведь. Так.
Менавіта. Давай сюды, 4 гадзінкі паспім, але колькі дасць, столькі дасць. Так, і кончым ужо, давай. Падзем. Правда, ты, бля, сярэдзіна дня. Давай вось так, пачакаем гадзінку. Сонейка каб устала. Вось, і можна ісці працаваць. Так, колькі засталося 4 гадзінкі. Тады давай вось так. Калі дзе один піксель не там, у мяне вока тузаецца. Да ты просто нервны. Не, я жартую. Только не крудуй. Еее, у нас есть волчье футро. Волчье футро, давай-ка мы тебе вот сюда покладем, бо я его носить не збираюся пакуль что. Только коли мы покладемся спать. Так, ну и глядим, кольки у нас там. Ну, я ж кажу, все высохло, ебать. Який разлик? Хто б ведаў, га? Хто б меня оценил? Я не нервы, я нормальная. Капсом. Так, пошли поемо мяско краху. Замаўляць соль, муку, яны дешевые, то можно его довольно хутка прокачать. Ну так, гэта мы будем рабіць, тому что я памятаю, что досягнение так само маецца з гандляром. Прокачать его на 100%. Ну, то бок выканаўшы ўсе ягоныя задачы, тому по любым выпадку гэта будем рабіць. Другі дзень запар завіруха. Так, ну галоўна, каб клаўстрафобіі не было, бо гэта мяне хвалюе больш за іншае. Хадзем рабіць футровую гэту трусіную капелюшку. 3,5 гадзіны. Ну вось, давай. 3,5 гадзіны і паробім зараз. І мы будзем гатовыя. Мы будзем гатовыя да начоўкі. Вось, футра ёсць. Капелюш зараз гэты зробім. Шапку, так, і... Усё. Так. Трэба ще раз будзе праверыць, ведаеце, таму што я памятаю, што ў нас былі нагавіцы. Ой, блядь, бягаю з сабой і не паклаўшы ўжо 2 дні. Прыдурак, ну. Ой, так, ще трэба будзе стрэлы аднавіць потым. Так, чакайце, я зараз пагляжу. Я не ведаю, вам, напэўна, не цікава будзе гэта. Так, вось. Досягнение называется «Огорнуться у мяхи». У мех, у футра. Паспаць у спальніку, зробленага з скуры медведя. Пакуль апрануты у ваўчыную паліто, тут написано, ну, карацей, гэта куртка футра. Боты, зробленыя з оленя, і мітенс. А, гэта ж у мяне было ўжо, добра. Тое, што я зрабіў зараз капелюш, ён быў лішні. То бок у мяне гэтыя пальчаткі павінны былі быць. У мяне гэта ўжо ўсё ёсць. Мы гатовыя. Давай, гульня, хутчэй да ночы. Вось, я гатовы. Вось так пакуль. Лоп, адсюль, так. Дзе наш спальнік? Вось так. Бачыце, у нас пальчаткі ёсць, боты ёсць. Зараз ще апранем ваўчынае футра. Вось, і будзе нам шчасце. На усялякі выпадак апрану ще трусіную шапку. Так. Колькі у нас там... О, ўжо вечар. То бок мы хуценька сустранімся і выканаем гэту задачку. Пабеглі. Бо стаміну трэба нашу зменшыць. А ў хаце няма чаго сядзець. А, не, ёсць чаго. Я туплю, у мяне ж няма стрэл. Нам патрэбныя стрэлы.
Так, давай сюди. Древці. Пер'ї. Ось так. І хоба, просто стрела. Ось так. На що там? 3 годинки можемо робити. Ось так, Т-35. Полетели. Ще світло, кольки ми зможемо. Ну, кольки зможемо, стільки зможемо. Давай так. 2, мабуть. Одну зробили. Курва, я сподіваюся, вона пішла в залік, ні? 8, 2, 5. Так, ми зробили опошню. Давай. Єм. Пойдем пронаться нашу вопратку. Так. Сюди давай. Носить. Носить. И в это носить. Все? Где наш спальник? Вот он. Ну? Не ведаю, скрыжовали пальцы. Ёсць. Так, досягнення атрыманае. Кулінарныя рэцэпты ўсе ёсць? Не, яшчэ не ўсім. Гэта таксама адзін з этапаў, якім будзем рабіць. Будзем гатаваць сабе ежу. Смачную, карысную. Па ўсіх рэцэптах, якія знойдзем у гэтай гульні. Будзем, не ведаю, мабыць, стрымаў 4-5 займацца гэтай кулінарыяй. Так, усё. Усё. Ці нашы гэтыя... Чакай, гэта у нас стол, гэта у нас во шафа. Давай мы ў шафу пакладзем футра ваўчынае. І шапку трусіную, во. Я хацеў бы зрабіць, дарэчы, ваўчыныя нагавіцы. Памятаеце, я параўноўваў на стрыме мінулым, што яно было вельмі карысна, таму што ў іх не 2 градусы, а 3, то бок плюс 1 градус. На не вонкавы слой, а вось унутраны слой пакласці было б добра. 13 рэцэптаў. Так. Таму гэтыя ёсць сэнс, каб затрымацца, каб зрабіць сабе гэтыя нагавіцы. Зараз мы працуем над стрэламі, і потым трэба будзе падумаць наконт нагавіц. У нас яшчэ 20 хвілін ёсць. Спокойно можна, колькі там гадзінку, можна паспаць. Вось, можна спакойна будзе зрабіць, калі у нас не будзе перашкод у выглядзе там клаўстрафобіі ці нічога падобнага. Вось, і проста потым будзем бадзяцца у цёплым адзенні. Нічога нам страшна не будзе. Як мы там пачуваемся? Толькі расцяжэнне, добра. Стоп. Голад. Пайду, зараз бы на 3 гадзіны як бы знік. Мінус 5 кілаграм было б. Хаце, мы ваўчыну ўжо з'елі. Ось, апошні кавалачак. Лоп. І зноўку у нас, бляха, завее нейкая. Усё, гульня кажа, валі адсюль. Бачыш, якія неспрыяльныя ўмовы. Ты тут загінеш. Так, з святам гарнага строму. Дзякуй велічэзны за віншаванне, і табе таксама узаемна віншую. Вось, мы тут будзем ужо таксама завяршацца. Зараз толькі вырашым пытанне. Вось стрэл. Падумаем наконт нагавіцы і будзем ужо завяршаць, а на наступным стрыме будзе ў нас ужо новая задачка. Так, вода скончылася. Каб я так мог, хірак гадзіну паспаў, як па кнопцы. Так. Такая сабе механіка, звязаная з рэалізмам, правда? Але ж з іншага боку паглядзі, колькі яна жарэ, колькі яна п'е. І такі думаеш, бляха-муха, ну як жа ж так жа ж у дзень з'есці, ну,
Памятаеш, павячэралі 3 кілаграмы. Кілаграм гэтага было 2 кілаграмы трусяціны, вось і кілаграм ваўчаціны. І нават гэта не ікнулася ёй нічога. Абсалютна. А, ўсё, Not 2. sure I can carry much more. Добра, добра, добра. Чакайце да 8 сапраўднага часу, калі спіць. Во-во-во-во. Усё. Так. Гэтае мы зрабілі. Дзе вось кінуць. Паліва для ліхтара, дарэчы, я выкарыстоўваць не буду пакуль што, таму што у нас замова. Бярозу сюды. Ад нашага гандляра, каб мы яму прынеслі зноўку 3 літра. Вось. Хадзі сюды. Надвор'е неблагое, мы пачуваемся добра. Канец дня, праўда, зараз. Ну што, давай нагавіцы рабіць. Усё ж таки, я думаю. Нібы у нас усё добра, мы зараз зробім нагавіцы і на гэтым будзем завяршацца. Ну, то бок мы іх зараз пачнем, там падаецца 17,5 гадзін агулам трэба на іх. Шкада, што толькі з дапамогаю ножа. Так, а колькі там трэба было? Перадаю ўсё. Вось. Гэтае. Ну і... Ой, блядь! 29 гадзін. Ты сур'ёзна, гульня? Ты ачмурэла? 4 скуры ваўка, 29 гадзін гэта... Ой, ёп, твою налево. Каб табе добра жылося, паскуда гэткая. Гэта ж 3 дні. То бок, ну, Wonder блін. if I can drop any of this gear. Як піць даць 3 дні мы тут яшчэ правядзем у гэтым будынку. Клаўстрафобія, ну, мусіць з'явіцца. Ачмарыць проста. О! У нас ззянне паўночнае. Так, да, я скіну... Там было... Ай, не важна ўжо. Хай будуць гэтыя вантробы на мне. Не забыцца на спальны мяшок, дарэчы. Так, так, выходзь. Вось справа, калі спіць. Так, о, вам будзе рэалізм. Не, я про то хацеў заключыцца, калі хочаш і наколькі хочаш. Давай, пабегли. У нас зноўку палова стомленасці. А, дарэчы, ведалі, у гэтай гульні ёсць дасягненне прабегчы, падаецца, 50 кіламетраў. Нешта такое. Ведаеце, як я яго праходзіў? Я апрануўся ў лёгкую вопратку і проста па мапе бегаў 3 дні. Без перапынку. Даўно гэта было яшчэ да стрымінгу. Але проста мяне усміхнула насамрэч наяўнасць такога дасягнення. Вось, і мне яшчэ цікава, колькі 25 дзён падчас завіруху правесці вонкі. Вось такое было дасягненне. Я не памятаю, ці выканаў я яго ці не. Але вельмі дзіўна было. Таму што 25 дзён гэта вам не абы што. Гэта колькі гадзін атрымліваецца? 400 гадзін гульнявых. У завіруху правесці вонкі. Так, 40 градусаў, welcome to teleport. Побочак шмат, я згодны. Там ёсць рызыка выпасці з жыцця. Телепорт такі, ведаеш. Уплываючы на матэрыяльнае становішча. А, ну так, ну і сябры. Сябры чамусьці таксама телепартуюцца. Сяброўскае кола змяняецца, нейкія дзіўныя людзі з'яўляюцца побач цябе. Калі злоўжываць, вядома. Лакацыя мяняецца часам, так. Но гэта проста ўжо зусім. Такі, ведаеш, клінічны выпадак.
Пабеглі ў іншы бок, не, што мне галава закружылася ўжо. Недзе на магазине. Ці ведаеш гэтае? Незразумела адкуль, але адчайна разумееш, што усе вакол цябе шаноўнае спадарства, якое мусіць дапамагчы табе ў гэтай цяжкай сітуацыі. І такое раптоўнае красамоўства на цябе налятае, што ты проста, ну, нібы Янка Купала. Такі ўжо вершаплёт. Так. Давай, сюди. Що такое? Що, недзе там коленом зачепилось, ці що? Not Виднуло sure I can неяк. carry much more. Не, ну тылянна гэта, ну. То там жа ж гэтае, бляха. Зянне паўночна, алё. Ну во. Чаму ты мне не паказваеш? Згубленыя гэтыя ўспаміны. Зразумела. Так, што мы там будзем сёння чытаць? Сёння было ніводнага пакупніка, новы рэкорд. Можа, гэта і да лепшага, я правяла раніцу значна цікавей седзячы ў доках з біноклем. Усё болей караблёў ідуць на поўдзень. Цікава, што іх чакае на мацерыку цёплая сустрэча. Сумняюся, мы гэта чыталі. Я памятаю, што мы гэта чыталі ўжо. Всё, лягаем спаць. Ой, а на што я гэта раблю, слухайце? Ой, боже, які ідыёт. Падчас паўночнага зяння можна спакойна рабіць сабе нагавіцы, а я бегаў як прыдурак вакол гэтага будынку. Ну, ідыёт. Памятаеце, такая песенка недзе была мімасная. Ау, долбаёб. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Долбоёб. Долбоёб. Фэй ведае такую песенку. I wonder if I can drop any of this gear. Так, поп'ем і давай на 3 гадзінкі. Стоп, ну што гэта такое? Ну, дзе вада? Дзеўчына, бляха, цябе апрануць? Вельмі цяжка, ведаеш гэта? Добра было б, каб ты проста апраналася, дык ты проста жрэш немагчымыя колькасці гэтых калорый. Давай дарабляць. Ой, божах, на 27 гадзін шчэ, ёп, твою мать, 26-17. Так, ну ще 3 гадзінки ми попрацюємо. Потім можна буде під'їсти криху. Марія Замора, Ісус Мукачос. Так, щось це таке. Пам'ятаю, що там дует був такий, 70-ті ніки, ці початок 80-х. І не співали, і вельми так у їх атрымлівалася добре. Пятидесятые нават, аж мрець. «20 гадзін яшчэ рабіць, 21 гадзіну, божахна. Што ж ты робіш са мною, гульня?» Попілі, папрацавалі.
Пачынаецца клаўстрафобія, шыкоўна, а ў нас ноч наперадзе. Ну што, гадзінку яшчэ папрацуем? Як ты пачуваешся там? У нас наперадзе ноч. Ноч. І нам недзе трэба будзе дарабіць гэтыя нагавіцы. Вось неяк так. Так, зараз будзе яшчэ паўночнае ззянне, там мы папрацуем, вядома. Дзякуй велічэзна, што дапамагаеш з гэтым ззяннем. Кепска, што я дурны адразу не ўзгадаў пра гэтае магчымасць, пра гэтую механіку. Так, а у нас звонку, дзе можна дарабіць гэтыя нагавіцы, я вось думаю. Халера, бляха. Так, мы прабадзяліся ўвесь дзень, і ў нас знікла. Ну, бадзяцца мы не пойдзем, тому што гэта паўгадзіны стрымушча трэба. Вось, і не хочацца, каб была клаўстрафобія ў нас. Ведаеце, калі не атрымаецца зрабіць нагавіцы сабе, то трэба будзе пайсці пабадзяцца. Ну, усё роўна мы адсюль пойдзем, мабыць, у іншую лакацыю. Вось, у любым выпадку. Таму што нам, напрыклад, трэба сюды прынесці акумулятар. А акумулятар раптам, што ў нас знаходзіцца на суседняй лакацыі, а не тут. Тут мы больш нічога не знайшлі. Адзін акумулятар, бляха, на ўсю мапу атрымаўся. Вось, так што... Там олень ходзіць. То хай ходзіць, так. Недзе тут таксама ёсць. Побач з намі. Бо ён мычыць. Так, добра. Добра. Паспрабуем усё ж такі пашыць сабе гэтыя нагавіцы чортавыя. А потым ужо будзем вырашаць пытанне. Так, дзе я тут апынуўся? Так, вырабляем. Блядь, 35%. Мы пашылі сабе шубу ваўчыную і нагавіцы ваўчыны, і мы проста ушчэнт знішчылі гэты нож. Нам трэба ісці ножы рабіць будзе, вось на наступную страмы. Мы пойдзем сабе у загадкавае возера, возьмем сабе кіпцюры, возьмем скуру і пойдзем працаваць малаточкам на багну. Ён уже не дасць. Так, усё, лягаем спаць. Дед не молодися. Про 50-е. Ну, все, у нас хвороба. У нас хвороба, клаустрофобия. Сука. Курва. Курва, мы не зможем лягче спать тут. Нам треба буде знаходитися вонки. Сотні одні. Пойдем. Даробім нарэшце мы гэтыя ўжо нагавіцы, я спадзяюся, паднімай, каб не забыцца. Так, 31. Яшчэ 9 гадзін рабіць, ёб твою мать. Ашалець. Вось гэта задачка з плюсікам нейкая, ага.
Давай, добивай. 3,5 годины. Так. П'ем воду. Ну что, апошні раз мы будем гэта рабіць сёння? Давай, давай, дзяўчына, давай. І... Ну. Дякуй Богу. Дякуй Богу. Усё, забирай нахер. Усё, не патрэбна мне гэтае, так? Вось гэтае мне таксама не патрэбна, забирай. Гэта ёсць, скуру я з сабой пацягнуў. Спальнік ёсць, гэта нам з сабой трэба. Па ежу у нас нічога няма. І мы нічога з сабой не будзем браць, таму што мы зараз, хутчэй за ўсё, пойдзем. Так, гэта я з сабой пацягну. 5 кавалакаў вугалля у нас таксама ёсць. Тут ёсць дрэвы, тут ёсць усё. Так, вось так. Нават вось так зроблю, во. Каб тут была больш вады. Адзем у нашу рыбацкую гэтую хату. Таму што там была ежа, наколькі я памятаю, там было і вада. Я спадзяюся, мы там зможам спаць. Мы гэта праверым проста легче на гадзінку адну. І мы тым самым захаваем гульню і... Так, а ну чакай. Дзе мае нагавіцы? Вось гэтае. А вось тут гэтае носім. Оп. І у нас градус до нашай вопраткі. Бачите, пад ветрам у нас, дарэчы, ніводнай стрэлачкі ўніз не паказвае. Сонейка свеціць яскрава. Нам трэба будзе ўсё роўна прайсці нагавіцы скінуць. А можа, дарэчы, нагавіцы завязем у гэты... у загадкавае возера. Ну, добрае дзень ішо, ну. Так, стылёвы. Стылёвы. О, надвор'е ляты, якое добрае. Распагодзілася як. Хоць ты бяры зараз і ідзі уздоўж мора, збірай увесь лут, які надзьмула за 2 дні завірухі. Кайфуй, як кажуць. Ой, а у нас тут няшмат ежы ёсць. Так, давай мы вось так зробім. Раз, два, пап'ем. Трэба было там паесці і сюды ісці. Ну, на гадзінку то мы можам легче, правда? Давай вось так, оп. Мы тут можам спаць. Добра, мы вырашылі праблему, значыцца мы тут будзем начаваць. Толькі што за ежаю схожу, але гэта ўжо ў наступным стрымы. Усім велічэзны дзякуй за прагляд. Давайте мы на твічы пойдзем у рэйд. Паглядзім, як там Сонейка садзіцца ў нас за гарызонт. Бо мы спакойна сабе ўжо будзем тут жыць. Да Рудзі трэба ляцець? Давай паглядзім. Мы ў Рудзі былі на гэтым тыдні, не? Курыска, дарэчы, вось стрыміць яшчэ. А чаму вы хаціце да Рудзі? Раз 5 хвілін, ён кажа, пачынаем. Дарэчы. Можа, да Курыскі? Бо яна толькі-толькі пачала. Што скажаце? Дзякуй, Лёха, дзякуй. Табе таксама ўсяго найлепшага. Увечары пабачымся, дарэчы, не забудзьцеся, што вечар яшчэ будзе сёння стрым па Species Unknown. Вось. Ну, добра. Калі вы не супраць, то я б да Курыскі пайшоў. Мне падаецца, мы ўродзе былі на гэтым тыдні. Вось, таму раптам што-то вывучайце. Мы пойдзем да Курысы.
Усё, не забудзьцеся падтрымліваць волю беларусаў і ўкраіну. Мы з вамі пабачымся яшчэ ўвечары і заўтра раніцаю. Усё, усім пакуль, добрага дня.